У ваколіцах Варшавы ёсць мноства цікавых месцаў, дзе можна правесці 1-2 дні для сябе, кампаніі сяброў або сям'і. Адным з такіх пунктаў прызначэння з'яўляецца Модлін, крэпасць каля гарадка Новы Двор Мазавецкі на берагах рэк Нараў і Вісла. Крэпасць Модлін на працягу сваёй гісторыі была шведскай, французскай, расійскай, нямецкай, польскай. З гісторыяй Модліна можна пазнаёміцца ў музеях. Адзін з іх, музей кампаніі Вераснёўскай, невялікі па памерах, расказвае пра падзеі верасня 1939 года і цікавы сваёй экспазіцыяй ваеннай тэхнікі. Другі музей больш сучасны, расказвае менавіта пра крэпасць Модлін, якая ў 19 стагоддзі ў часы расійскай імперыі называлася Новагеоргіўскай. Цытадэль крэпасці Модлін з'яўляецца самым доўгім ваенным будынкам у Еўропе, даўжынёй больш за 2 кіламетры. У канцы 19 стагоддзя крэпасць была мадэрнізавана. Вакол яе было пабудавана лінія фортаў. Найбольшае ваеннае значэнне крэпасць Модлін мела ў 1915 годзе, калі расійскі гарнізон сканцэнтраваў вакол сябе значныя сілы немцаў, і ў 1939 годзе абараняючы Варшаву. У Модліне кожны аб'ект нясе свой гістарычны сэнс. Тут будзе цікава адпачыць і дарослым, і дзецям. Так што пункт прызначэння Модлін чакае вас.